Вітаю, на Белсаце навіны. Коротка пра галоўнае станам на раніцу 24 красавіка. Ударныя беспілотнікі, а таксама балістычныя і крылатыя ракеты. Украіна зазнала наймаштабнейшую расійскую атаку з пачатку года. Найбольш пацярпеў Кіеў. Вядома пра самаменей 10 забітых і больш за 70 пацярпелых. Ва ўкраінскай сталіцы ратавальнікі працавалі адразу ў 13 лакацыях. У Святошынскім раёне цалкам разбураны жылы будынак. Пад заваламі працягваюць шукаць пацярпелых. У Харкаве жыхары налічылі 25 выбухаў. Расейцы атакавалі горад ударнымі БПЛА і крылатымі ракетамі. Пад удар трапілі таксама Жытомір, Запорожжа і Хмельніцкі. Там пацярпелі двое. Паведамлялася таксама пра атакі на Сумскую, Палтаўскую і Днепрапетроўскую вобласці ўкраіны. Улады разглядаюць 3 пляцоўкі для пабудовы на тэрыторыі Беларусі пунктаў захавання ядравых адкідаў. Пра магчымыя лакацыі ў інтэрв'ю Белта распавёў прадстаўнік Дзяржатамнагляду Дмітрый Паўлаў. Мы кіруемся падыходамі МАГАТЭ, згодна з якімі мэтазгодна размяшчаць аб'екты такога плану каля асноўнага напрацоўніка радыеактыўных адкідаў. Таму разглядаецца рэгіён размяшчэння беларускай АЭС. Акрамя таго, улічваем перспектывы збудавання іншых ядравых аб'ектаў, таму разглядаецца магчымасць збудавання пунктаў захоўвання ў Магілёўскай вобласці. Тым самым Дмітрый Паўлаў чарговы раз пацвердзіў планы ўладаў у пабудове яшчэ адной атамнай станцыі непадалёк Магілёву. Трэцяй патэнцыяльнай пляцоўкай для ўзвядзення магільніка ядравых адкідаў прадстаўнік Дзяржатамнагляду назваў забруджаныя радыяцыяй у выніку аварыі на Чэрнобыльскай атамнай станцыі тэрыторыі, у прыватнасці Палескі дзяржаўны радыяцыйна-экалагічны запаведнік. На волю выйшаў каталіцкі святар Сергей Трыстень. Пра гэта паведаміла хрысціянская візія са спасылкаю на некалькі незалежных крыніцаў. Раней праект паведамляў пра ягонае затрыманне. Паводле якой прычыны гэта адбылося, невядома. Отец Сергей Трыстень, настоятель Менскай манаскай супольнасці кармелітаў босых, дырэктар школы сямейнага жыцця, выкладчык сталічнага тэалагічнага каледжа святога Іана Крысціцеля. Тым часам пад вартай застаецца іншы затрыманы сілавікамі учора каталіцкі святар, евангельскі пастар з Хойніцкага раёну Олег Лойка. Яго вінавацяць у перадачы інфармацыі аб перасоўванні расійскай вайсковай тэхнікі на тэрыторыі Беларусі. Да 3 сотняў чакання чэргі на выезд з Беларусі ў еўразвяз пасля Вялікадня працягваюць павялічвацца. Найгоршая сітуацыя на мяжы з Польшаю. У пункце пропуску Берася 1450 аўтаў і 15 аўтобусаў. На выездзе ў Літву сітуацыя лепшая. Раніцай у Каменным Лагу чакаюць 90 аўтаў і 380 фураў. У Беняконях 40 і 470 адпаведна. Чэргаў на выезд у Латвію няма. Грамадзяне Беларусі і Расіі, што заязджаюць у Латвію з шэнгенскай зоны, павінныя будуць запоўніць адмысловую заяву пра сваё перабыванне ў краіне. Пра гэта ў эфіры латвійскага тэлебачання паведаміў міністр унутраных справаў гэтай дзяржавы Рыхардас Казлоўскіс. Захада прадыктаваная новымі правіламі бяспекі, што рыхтуе краіна. Яны маюць дапамагчы латвійскім уладам адсочваць перамяшчэнне беларусаў і расейцаў у межах шэнгенскай прасторы. Калі захада набудзе моц, пакуль невядома. Найперш Латвія мусіць распрацаваць адпаведную пастанову, пасля чаго яе мае зацвердзіць Сейм. Прывітаць наведнікаў, прынесці замову, забраць брудны посуд. Гэтыя задачы ў кавярні адной са сталічных заправак выконвае незвычайны працаўнік – робат-афіцыант. Наведнікі з захапленнем ад такога абслуговання. Пабачыць цуд тэхналогіяў можна ў віп-зале АЗС на вуліцы Ляшынскага, 4 і ў нашым эфіры. Ваше блюдо прибыло. Пожалуйста, заберите свое блюдо. Я собираюсь доставить еду. Пожалуйста, пропустите меня. Заберите свое блюдо, чтобы завершить. Пожалуйста, наслаждайтесь едой. Я продолжу работать. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі о 19 гадзіне ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Захвочую далучацца да нашых сацыяльных сетак і да актыўнасці пад гэтым выданнем на Ютубе. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.